Вітаю, шановне господарство! Я Зюзя, беларускі дух зімы. Віншую вас з надыходзячым новым 2026 годам. Няхай зімовае сонца асвятляе шлях да новых магчымасцей і поспехаў, а марознае паветра натхняе на новыя дасягненні і адкрыцці. Прывітанне! Я Ляля, багіня вясны. Жадаю вам, каб кожная ваша мара распусцілася як пяшчотны бутон на досвітку. Няхай свежы вецер перамен прынясе натхненне і новыя тэхналогіі, якія дапамогуць ствараць шэдэўры лічбавага свету. А кожны ваш дзень будзе яркім, як палітра вясновых кветак і поўным прадуктыўнасці. Вітанкі! Я русалка, і ад імя таямнічых глыбінь азёр і рэк шчыра віншую вас з Новым годам. Няхай у наступным годзе вашы праекты плаўна плывуць па хвалях поспеху. Няхай інавацыі і свежыя ідэі прыходзяць як прыліў, прыносячы з сабой новыя магчымасці і адкрыцці. Добрага здароўя, шаноўнае спадарства! Я дамавік, міфічны дух і гаспадар хаты. Ваш верны абаронца і памочнік, ахоўваю вашы сеткі ад кібератак і пільную інфармацыйную бяспеку. Жадаю вам утульнасці, дастатку і згоды ў сям'і. Вітаю ўсіх! Я магутны цмок. Няхай ваш шлях будзе асветлены новымі ідэямі і цудамі, а жыццё ззяе, як мае скарбы. А зараз з вогненным натхненнем я перадаю слова генеральнаму дырэктару кампаніі «Сістэмныя тэхналогіі» Андрэю Каршакову. Сустракайце! Шановное господарство, Новый год – это не просто лічба ў календары, а новая старонка, якую пішем мы разам. Няхай у Новым годзе ваше жыццё напаўняецца мноствам добрых падзей, яркіх эмоцый і сардэчных сустрэч. З Новым годам! Чараўніцтва і натхнення!